Не хачу і не буду. Не ведаю, як вашы дзеці, а мае часам менавіта так рэагуюць на заданні. Скажа сваё рашучае упартае не, і ўсё, справа далей не рухаецца. Я звычайна ў такіх выпадках кажу, што калі б гэта можна было не выконваць, Бог з самага пачатку памясціў бы вас у іншую сям'ю, з абыякавымі бацькамі, якім усё роўна, кім ты вырасцеш, якім чалавекам станеш, што з цябе атрымаецца. Звычайна пасля такіх размоў справа пачынае рухацца. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы з вамі пагаворым пра выхаванне на прыкладзе дзвюх біблійных гісторый. Запрашаю на утульную тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я Тацяна Немчанінава, і я рада зноў быць з вамі. Сёння абмяркуем тэму, блізкую многім жанчынам, бацькоўства і выхаванне. Не проста ўвесь час мець пазітыўныя адносіны з дзецьмі, праўда? Я думаю, гэта нават немагчыма. Час ад часу ўсё роўна здараюцца нейкія непаразуменні, але мы можам многае зрабіць для добрых адносінаў. У мяне 3 дзяцей, і я ведаю, што выхаванне – гэта цяжкая праца. Але яна вельмі карысная не толькі для іх, але і для нас саміх. Мы вучымся любіць не тады, калі яны паслухмяныя. Як праяўляць любоў, калі любіць зусім нязручна? Як вырасціць іх добрымі людзьмі? Гэта слушныя пытанні, і мы пастараемся разам знайсці на іх адказы. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Усе мы розныя, і таму стылі выхавання ў нас розныя. Метады залежаць ад нашых уласных бацькоў і нашай асобы. Часта мы ставімся да сваіх дзяцей гэтак жа, як нашыя бацькі ставіліся да нас. На нас таксама будуць уплываць узаемаадносіны з іншымі людзьмі і стрэсы, з якімі мы сутыкаемся ў жыцці. Стыль выхавання таксама залежыць ад характару і паводзінаў дзіцяці. Напрыклад, паслухмянае дзіця, якое робіць тое, што мы ад яго патрабуем, расціць значна прасцей, чым бунтарская. Непаслухмяная патрабуе больш жорсткага кантролю. Пагаворым пра 4 розныя стылі выхавання і пра тое, як кожны з іх можа ўплываць на нашых дзяцей. Першы стыль – дамінантнае выхаванне. Калі бацькі валодаюць усёй уладай, яны прымаюць рашэнні за дзіця без абмеркаванняў і тлумачэнняў. Дамінантнае выхаванне, як правіла, халоднае і цвёрдае. Думаю, вы сутыкаліся з такімі бацькамі, якія заўсёды патрабуюць ад дзіця дасканаласці. Яны проста загадваюць выконваць правілы, але пры гэтым не тлумачаць іх. Насамрэч, гэта не выхаванне, а муштраванне. Яно зручнае толькі для бацькоў. Маленькі ж чалавек не навучыцца прымаць рашэнні ў будучым, бо яму не дазвалялі самому выбіраць. Ён не будзе ведаць, як рэагаваць у той ці іншай сітуацыі, будзе заўсёды звяртацца да іншых людзей, каб вырашыць, што правільна. Дзеці з такім выхаваннем вырастаюць нецікаўнымі, ім цяжка нечым захапляцца, нечым займацца, быць спантаннымі. Больш за тое, бацькі, якія патрабуюць ад сваіх дзяцей дасканаласці, на выніку, наадварот, атрымліваюць непакорлівых дзяцей, калі яны падрастаюць. Другі стыль выхавання – гэта нядбайнае выхаванне. Калі бацькі засяроджаныя на саміх сабе, яны больш клапоцяцца пра сваю асобу, чым пра дзіця. Такія бацькі, як правіла, не надта ўдзельнічаюць у жыцці свайго дзіцяці і проста забяспечваюць яго асноўныя патрэбы кшталту ежы і даху над галавой. Яны не марнуюць час на размовы са сваім дзіцём. Для іх гэта сапраўды марнаванне. І нават не хаваюць, што яго справы ім абыякавыя. Яны заўсёды чымсьці занятыя, не прыслухоўваюцца да таго, што кажа іх дзіця, не цікавяцца яго маленькімі гісторыямі, крыўдамі, радасцямі. Занядбаныя дзеці гадзінамі глядзяць мульцікі ці сядзяць у кампутары. Гэта прымушае іх маўчаць, канешне, але не замяняе актыўныя гульні, размовы, забавы, сямейны час.
Нядбайнае выхаванне часта бывае непаслядоўным, і таму дзіця не ведае, як сябе паводзіць і чаго чакаць. Гэтыя дзеці растуць, адчуваючы крыўду на бацькоў. Трэці стыль выхавання лёгкае або ўседазвольнае. У такіх сем'ях дзеці маюць вялікую ўладу. Бацькі не любяць усталёўваць правілы або межы. Ці яны усталёўваюць, але не выконваюць іх. Лёгкія бацькі звычайна добразычлівыя, мяккія да сваіх дзяцей. Яны выхоўваюць і прымаюць, але не патрабуюць. Гэта антыпод дамінантных бацькоў, іншая крайнасць. Тата і мама не ускладняюць сваё жыццё і папросту дазваляюць дзецям усё. У дзяцей няма правілаў, па якіх яны павінны жыць. На іх не ўскладаюць нейкіх абавязкаў, іх не караюць, не павучаюць. Але вось што дзіўна, без межаў дзеці павучаюцца няўпэўненымі і адчуваюць сябе ў небяспецы. Яны так задуманыя Богам, што ім патрэбны дарослы, які падказвае, як і куды ім рухацца. Так, дзеці амаль заўсёды спрабуюць зруйнаваць межы, але мы, дарослыя, павінны вытрымліваць іх ціск і стаяць на сваім. Не рабіць усё, што просяць дзеці, як лёгкія, ці нават легкадумныя бацькі. Тыя, хто так робяць, часта баяцца, што дзіця не будзе любіць іх, калі яны ўвядуць дысцыпліну. Але праўда ў тым, што дысцыпліна неабходная дзецям. Без яе яны павольна развіваюцца, не адпавядаюць свайму ўзросту і часта пачуваюцца няшчаснымі. Чацвёрты стыль – любячае і цвёрдае выхаванне. Калі бацькі ўсталёўваюць дакладныя межы і правілы, але пры гэтым дзецям таксама дазволены выбар у гэтых межах. Такія бацькі цёплыя і цвёрдыя і звычайна развіваюць любоўныя і моцныя адносіны са сваім дзіцём. Яны адмыслова заахвочваюць дзяцей прымаць некаторыя рашэнні самастойна. Гэтыя бацькі і іх дзеці часта выпрацоўваюць рашэнні разам. Напрыклад, калі дзіця пастаянна спазняецца на вячэру, бацькі могуць сказаць: «Ты зноў спазніўся. Як мы можам гэта вырашыць?» Ці калі дзіця хоча пагуляць з сябрамі, тата кажа: «Спачатку я хацеў бы ведаць, што вы плануеце рабіць разам». Любячыя і цвёрдыя бацькі ўнікаюць у жыццё сваіх дзяцей, цікавяцца іх справамі, захапленнямі, падтрымліваюць хобі, добра ведаюць іх сяброў. Цвёрдыя бацькі могуць караць дзіця, але пры гэтым заўсёды тлумачыць прычыну пакарання. І яны заўсёды гатовыя мірыцца і прабачаць свайму дзіцяці. Гэта дапамагае яму развіваць самаацэнку і самастойнасць і фармаваць уласнае меркаванне. Такія дзеці з вялікай верагоднасцю вырастаюць паспяховымі і здольнымі праявіць сябе. Яны часта задаволеныя сабой і ў добрых стасунках з іншымі. Быць жанчынай – дар Божы. Дарагія дзяўчаткі, ці знайшлі вы сярод пералічаных стыляў выхавання свой? Я нагадаю, мы разгледзелі дамінантнае выхаванне, нядбайнае, лёгкае або ўседазволенае і любячае і цвёрдае. Мне здаецца, што я агулам імкнуся да чацвёртага стылю, але, прызнаюся, часам у розных сітуацыях маю праявы ўсіх чатырох: і дамінантнага, калі зацягваю пас патужэй, і лёгкага, калі хочацца быць добранькай на адной хвалі з дзецьмі, і часам нават нядбайнага, калі моцна стамілася, і рабіце вы што хочаце, толькі не чапайце маці. Бывае з вамі такое? Напішыце ў каментарах, якім стылем выхавання карыстаецеся найчасцей. А я пакуль агучу пытанне, якое ўвесь час лунала ў маёй галаве, магчыма, і ў вашых таксама. Што рабіць, калі стылі выхавання ў маці і таты розныя? Такое нярэдка сустракаецца і можа быць даволі складана. Трэба размаўляць пра гэта з мужам, дамаўляцца быць адной камандай. Дзецям патрэбна, каб мы былі паслядоўнымі. Часта, калі бацькі выбіраюць ролі добрага і злога следчага, дзеці пачынаюць маніпуляваць. І, у прынцыпе, здаецца, што такім чынам яны падладзіліся пад сістэму, знайшлі лазейку для сябе. Але насамрэч, гэта дэманструе іх разгубленасць. Яны не разумеюць, на чым базавацца, губляюць арыентыры. Зноў жа, гэта ўскладняе прыняцце самастойнага рашэння потым, калі яны вырастуць. Але, з іншага боку, Бог так вырашыў даць дзецям двух ад розных бацькоў, тату і маму.
мужчыну і жанчыну. Мы адрозніваемся падыходам, спосабам мыслення, ступенню эмацыйнасці, актыўнасцю нашых мазгавых паўшар'яў і менавіта для таго, каб дапаўняць адно аднаго ў тым ліку і ў выхаванні дзяцей, каб не было заноса ў той ці іншы бок. Таму спрабуйце дамаўляцца і мець згоду на важныя светапоглядныя пытанні. Але часам не зашкодзіць кампенсаваць дамінантнае выхаванне лёгкім, але пры умове, канешне, што гэта не пастаянны ваш такі стыль. Мы не застрахаваныя ад памылак у выхаванні, але самае галоўнае ў гэтай справе займацца ім у прынцыпе і разумець галоўныя мэты. Вось пра іх мы і пагаворым пасля музычнай паўзы. Стукає ўжо тыдзень, сэрца ў мяне, хоць я маленькі у схаваным месцы. Мне хораша і цёпла, я адчуваю ўсё. Анёлы самі мне спяваюць песні, хачу убачыць свет. Зоркі вышыні, татаву усмешку і вочы мамы. Свой шлях прайсці, пакінуць след, хутчэй бы нарадзіцца на гэты свет. Господ сам дыханне мне падараваў, стварыў мае празрыстыя далонькі. Дні мае ў кнізе нябеснай запісаў, і Бог маё імя прамовіў сам. Убачыць свет і зоркі вышыні, татаву усмешку і вочы мамы. Свой шлях прайсці, пакінуць след, хутчэй бы нарадзіцца на гэты свет. Я так прагну гэты свет прыйсці, жыццё пражыць і перадаць другому. Прагну справы добрыя робіць, хочу любимым быць, хочу любіць. Убачыць свет і зоркі вышыні, татаву усмешку і вочы мамы. Свой шлях прайсці, пакінуць след, хутчэй бы нарадзіцца на гэты свет. Хутчэй бы нарадзіцца на гэты свет. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы размаўляем пра найлепшыя спосабы ўзрошчвання новага пакалення. Што працуе эфектыўна? Мы ўжо пагаварылі пра стылі выхавання, вызначыліся з тым, што шкодзіць нашым дзецям, а што ідзе ім на карысць, што дапаможа ў перспектыве. А ў гэтай частцы праграмы пачытаем Божае Слова і паглядзім, што яно кажа пра выхаванне. У першай кнізе Валадароў у 2 раздзеле цар Давід перад смерцю пакідае настаўленне свайму сыну Саламону.
Я ўзыходжу на шлях жыхароў усёй зямлі. Ты ж будь цвёрды і будь мужны, і захоўвай загады Господа Бога твайго, і хадзі шляхамі ягонымі, і захоўвай пастановы ягоныя, і прыказанні ягоныя, і прысуды ягоныя, і сведчанні ягоныя, як напісана ў законе Майсеевым, каб меў ты поспех ува ўсім, што ты будзеш рабіць. І сапраўды Саламон працягнуў справу бацькі. Ён пабудаваў вялізны храм, які Давід сам марыў паставіць, але Бог сказаў, што гэта зробіць яго нашчадак. Вось такім чынам Бог паказвае духоўную пераемнасць пакаленняў. Мы перадаем веру сваім дзецям, а яны памнажаюць і павялічваюць яе плады. Бог не даў Давіду пабудаваць храм, і той мог сказаць: ну і ладно, не буду і глядзець тады ў той бок. Але ён вырашае падрыхтаваць задзел для Саламона. Будаўнічыя матэрыялы, золата на аздобу, таксама чарцяжы, супрацоўнікаў і нават чарговасць святароў, хто за кім калі будзе служыць у храме. І сказаў Давід: усё гэта запісанае з рукі Господа. Ён даў мне зразумець усю працу паводле ўзору гэтага. Мы мусім максімальна ўкласціся ў падрыхтоўку нашых дзяцей, як Давід, даць ім апірышча. Для таго, каб іх храм вырас, мы рыхтуем, з чаго яму расці. Давід кажа: і ты, Саламоне, сын мой, ведай Бога айца твайго і служы яму сэрцам шчырым і душою ахвотнаю, бо Господ даследуе ўсе сэрцы і разумее ўсе намеры думак. Калі будзеш шукаць яго, ты знойдзеш яго, а калі пакінеш яго, ён пакіне цябе назаўжды. Вера – гэта падмурак. Не так важна, у што нашы дзеці апранутыя, якія адзнакі прыносяць са школы, які ў іх тэлефон ці якімі шпалерамі паклеены іх пакой. Самае каштоўнае, што мы можам зрабіць для сваіх дзяцей, гэта паклапаціцца пра іх духоўнае жыццё. Гэта не тое, што мы можам узяць і ўкласці ў іх торбу ці перадаць з рук у рукі. Канешне, ім трэба самастойна перажыць сваю асабістую сустрэчу з Хрыстом, каб з кніжнага Бога, гісторыі пра якога яны вывучалі ў нядзельнай школе, ён стаў жывым і дзейсным у іх жыцці. Гэта ўжо іх праца непасрэдная на будоўлі храма, але ён не збудуецца, калі не будзе бярвёнаў і прарабаў, якія мы рыхтуем. Гэта мы чытаем ім дзіцячую Біблію так, каб гісторыі захапілі. Гэта мы молімся з імі перад сном. Гэта мы водзім іх у нядзельную школу. Гэта мы вытрымліваем іх крызісы, пратэсты, канфлікты і не адступаем. Рыхтуем будаўнічую пляцоўку і матэрыялы. І самае праўдзівае і каштоўнае – гэта наш уласны прыклад. Калі паход у царкву для нас не рытуал, а неабходнасць, калі размова з Богам не для галачкі, а шчырая і глыбокая, калі нашыя словы і прынцыпы не разыходзяцца з дзеяннямі, дзеці бачаць гэта і таксама хочуць так. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць, не губляць надзеі і дарыць яе іншым. У першым пасланні апостала Пятра чытаем такія словы: «Пасвіце Божы статак, які ў вас, гледзячы за ім не пад прынукаю, а добраахвотна, і не дзеля прыбыткаў, але з ахвотаю». Ён звяртаецца тут да служыцеляў царквы, гаворка ідзе пра вернікаў, давераных старостам. Але ж і сям'я – гэта малы храм Божы, дзе дзеці давераныя нам на часовае навучанне і ўзрошчванне, фізічнае і духоўнае. Я стараюся глядзець на сваіх дзяцей як не на сваіх, бо яны сапраўды належаць не мне. Яны належаць Богу. Яны асобныя людзі, такія ж, як і я, якія прыйшлі сюды са сваёй місіяй. І мне толькі на нейкі час даверана паклапаціцца пра іх. Ісус, Бог, які быў з самага пачатку яшчэ да існавання свету, спусціўся на зямлю ў выглядзе такога ж маленькага безабароннага немаўляткі, як нашыя дзеці, як мы прыходзілі ў гэты свет. Нябесны Айцец падрыхтаваў яму зямную сям'ю, дзе яго будуць любіць. Вельмі важна, як з намі абыходзяцца ў дзяцінстве. Чытаем у 2 раздзеле Евангелія ад Лукі. І Ісус узрастаў у мудрасці і ва ўзросце і ў ласцы Бога і людзей.
У гэтым жа раздзеле двойчы сказана, што Марыя складала словы пра Ісуса ў сэрца сваё. Магчыма, яна не да канца разумела тое, што прамаўлялі прарокі, але не адкідала гэтыя словы і насіла іх у сэрцы. Бо яе сын быў важным для яе, не толькі першынцам ці працаўніком у сям'і, але дух яго і душа яго былі важнымі для яе. Лекі для душы. Будзем шчырымі, дзеці – гэта не сплашная радасць. Ты можаш злавацца на іх, адчуваць бездапаможнасць. 10 разоў казала не рабіць так, усё адно зрабілі. Столькі размоў было пра пашану да бліжняга, усё адно пабіліся ў школе. Вучаць на памяць залатыя вершы з Бібліі, але толькі што схлусілі табе. Ты спрабуеш дапамагчы ім з урокамі, а адказам у цябе ляціць падручнік. Ты адчайваешся, што вырасце з гэтых няўдзячных малых. Яны прыносяць расчараванне і смутак. У такія моманты ты не адчуваеш любові. Але не адчуваць не значыць не любіць. У бацькоўскіх забаронах і пакараннях ёсць любоў. У выстаўленні рамак і абароне межаў ёсць любоў. Так мы клапоцімся пра дзяцей і не дазваляем злу караніцца ў іх жыцці. Я ведаю сем'і, якія прымяняюць фізічнае пакаранне да дзяцей. Менавіта як навуку, канкрэтная правіна важыць канкрэтную колькасць шляпкоў па попе ці па чым-небудзь яшчэ, хто як вырашае. Гэта не мае нічога агульнага з бескантрольным лупцаваннем, калі моцны зрываецца на слабым. Але я асабіста не карыстаюся гэтым метадам і лічу, што ён не падыходзіць для нашай сям'і. І пры гэтым я ўсё роўна часта эмацыйна рэагую на дзіцячае непаслушэнства. Магу накрычаць, увесці сур'ёзныя санкцыі. Пасля такіх момантаў я даю сабе час астынуць, потым вяртаюся і прашу прабачэння за свой тон, за словы. Мы разам з дзецьмі разбіраем канфлікт, і я тлумачу, што канкрэтна мяне раз'юшыла. Я прагаворваю, што нападаю на іх дрэнныя ўчынкі менавіта праз любоў, што мне не ўсё адно, якімі яны вырастуць. Як правіла, пасля размовы дзеці таксама просяць прабачэння і становяцца паслухмянымі. Хаця б на нейкі час да наступнай сваркі. Вось што піша апостал Павел у лісце да габрэяў. «Слухайцеся кіраўнікоў вашых і будьце пакорнымі, бо яны чуваюць над душамі вашымі, як абавязаныя даць справаздачу за іх. Каб яны зрабілі гэта з радасцю, а не ўздыхаючы, бо гэта для вас некарысна». Мы нясем адказнасць за сваіх дзяцей і мусім даваць справаздачу таму, хто нам іх даверыў. А іх задача па пісанні – слухацца і быць пакорнымі. Любячы Бог таксама звяртае ўвагу на нашыя грахі. У біблійнай кнізе прыповесцяў 3:12 чытаем: «Каго любіць Господ, таго карае, як бацька, які спагадае сыну». І яшчэ сур'ёзней у прыповесцях 13:24 «Хто шкадуе дубца свайго, той ненавідзіць сына свайго, а хто любіць яго, той з маленства настаўляе яго». Бог не перастае любіць нас, нават калі мы не любім яго. Але гэта не мімімішныя адносіны. Пакаранне, як настаўленне на правільны шлях, гэта праява любові. Але, даражэнькія, мы не можам прадказаць вынік на ўсе 100%. Так, мы мусім зрабіць усё, што залежыць ад нас, але ад нас залежыць не ўсё. Вось вам біблійны прыклад. Самсон быў абяцаным сынам няплодным бацькам. Бог дае яго, каб збавіць народ ізраільскі ад філістынцаў, якія тады панавалі над імі. І вось Самсон вырастае і вырашае ўзяць сабе за жонку філістынскую жанчыну. Уявіце сабе, не змагацца з ворагам, а аб'яднацца. Што могуць падумаць бацькі? Канец усім спадзяванням, крах. Але Слова Божае кажа: бацькі ж яго не ведалі, што гэта справа Господа і што ён шукае прычыны выступіць супраць філістынцаў, бо ў той час філістынцы панавалі над Ізраілем. Самсон такі ажаніўся з той філістынкай, за гэта яго народ шкодзіў яму, а Самсон помсціў ім.
Гэта давяло да асабістай трагедыі. Спачатку разваліўся шлюб, а потым філістынцы забілі жонку Самсона і яе бацьку. Раз'юшаны асілак Самсон крышыў філістынцаў не таму, што яны прыгняталі ягоны народ, а ўжо таму, што былі закранутыя яго асабістыя пачуцці. Бог даў яму вялікую сілу і дазволіў перажыць складаныя абставіны, якія прымусілі ненавідзець ворагаў і змагацца з імі. Часам Божае Слова спаўняецца вельмі дзіўна і незразумела для нас, але нам варта давяраць Богу і маліцца за сваіх дзяцей. Давайце зараз разам гэта і зробім. Дарагі Господ, дзякуй за тых дзетак, якіх Ты прывёў у гэты свет і даверыў нам. Мы просім за іх шляхі. Абарані іх у кожным дні, беражы іх ад усякага зла, знешняга і ўнутранага. Дай ім быць паслухмянымі сваім бацькам і Табе, Божа. Дай узрастаць у навуках светскіх і духоўных, хадзіць у праўдзе і ненавідзець зло. Дай ім добрых сяброў і настаўнікаў. Падрыхтуй, калі ласка, для іх добрых сужонкаў у свой час. Дай ім чыстыя сэрцы і дапамажы спазнаць, хто Ты ёсць, як Ты іх любіш. Запалі іх агнём веры і распалі жаданне служыць Табе. Збаў іх душы і захавай іх дзеля валадарства Твайго. Дай кожнаму рэалізаваць свае таленты, знайсці сваё пакліканне і праславіць у ім Тваё імя. Божа, прашу за ўсіх жанчын надзеі. Дай нам быць добрым прыкладам маладому пакаленню. Трымай нас у Тваіх руках, напаўняй нас мудрасцю, дапамажы трымацца біблійных асноў у выхаванні, не быць надта строгімі і не быць празмерна лёгкімі. Божа, пакрый, калі ласка, нашыя памылкі і недахопы ў выхаванні Тваёй бязмежнай любоўю. Выправі, калі ласка, што мы зрабілі не так. Дабраслаўляем, Божа, нашых мужоў, дапамажы ім актыўна ўдзельнічаць у выхаванні дзетак і быць для іх добрым прыкладам веры. Дапамажы нам, як бацькам, дамаўляцца паміж сабой і быць аднадушнымі ў пытаннях веры і выхавання. Давяраем Табе, Божа, нашых дзетак і іх шляхі. У імя Ісуса Хрыста. Амен. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы вучыліся давяраць Господу сваіх дзетак. Не прэтэндаваць на іх, не прысабечваць, а прымаць з удзячнасцю на пэўны час і годна несці давераную адказнасць. І напрыканцы няхай прагучыць дзіцячая малітва за ўсіх, напісаная Сергеем Брантам. Добры, моцны, светлы Божа, Ты ўсё бачыш, Ты ўсё можаш. Папрашу зусім нямнога, міласці ўсім ад Бога. Каб праўдзівей сталі людзі, шчырасць ёсць, удзячнасць будзе. Каб гучалі простай казкай словы дзякуй, калі ласка, не гублялі, каб сумлення, дай нам, Божа, адраджэнне. Кожны дзень стане як свята, усім шчасця, усе багаты. Данясіце мае словы да нябёс, мае анёлы. Добры, моцны, светлы Божа, Ты ўсё бачыш, Ты ўсё можаш. Скарбонка. Дзякуй за час разам, дарагія дзяўчаткі. Я, Тацяна Немчанінава, моцна падтрымліваю кожную маму і хачу сказаць табе, ты малайчына. Я ведаю, што ты моцна стараешся. Разам з татам тваіх дзетак і татам нябесным у вас атрымаецца добры плод. Самае галоўнае, што мы павінны сваім дзецям, гэта падрыхтаваць іх шлях у Ісусе Хрысце, паказаць сваім прыкладам, што жыццё мае сэнс толькі з Богам. Астатнія недахопы ён пакрые і выправіць. Дабраслаўляю кожную на тыдзень, які наперадзе. Няхай Господ трымае і вядзе вас ва ўсіх справах і стасунках. Чакаю вас у тэлеграм-канале «Жанчыны надзеі», а калі у вас ёсць пытанні, ідэі ці просьбы, пішыце мне на e-mail womenofhope@, у адно слова, @gmail.com. Або па пошце Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Да хуткай сустрэчы, мае цудоўныя жанчыны надзеі. Ты ў цішы